Творча група BFFTB падрыхтавала топ самых эфектных удараў тыняў Макс Лайн першай лізе. Пятае месца за форвардам рэчыцца дрэва Віктарам Лагуціным, які дапамог партнёрам здабыць нічыю ў змаганні са смаргонню. Радком вышэй паўабаронца Арсеній Канцадаеваў, выбітны стрэл якога дазволіў ашмянам разграміць дэбютанта турніра «Дзяржынскі арсенал». Трэцяя пазіцыя ў Ілі Шабанава. Расійскі абаронца Гапча далучыўся да знішчэння партнёрамі светлагорскага хіміка. Радок нумар 2 за Яўгенам Савасціянавым, які фантастычным бабахам з цэнтра поля застаў знянацку кіпера рэчыцца дрэва. Нарэшце пераможцам тыдня назавём Дмітрыя Лебедзева, стрэла якога ўпрыгожыў перамогу крумкачоў над гранітам.